Які цудоўны дзень. О, што гэта? Нейкі дым ідзе. Хто гэта? Вітаю, О, вітаю. привіт, Хто? Ты привіт. хто? Ты хто? Ты хто? У тебе голос знайомы? О, Як твої справи? добре, добре. Слухай, ти хто? У тебе знайомий голос. Я Сергій Кохайз. А, той самий Хайкс, з яким ми першу серію знімали. Серйозно? так. О, слухай. Бляха, а що ти... О, слухай, у мене є ідея. Тут ось нам уже червоні лінії намалювали. Давай ми якраз ось що і зробимо, що і у першій серії. Побудуємо щось. Давай, а що будемо будувати? Давай сьогодні будемо вирішати у нас якраз коло фортуни, вілспін, скажем так. Давай. Добре, тоді робимо вигляд, що ми не ведаємо, що нам випало, і пішли крутити. Давай. Що, ось ми крутимо ось такі у нас є сьогодні завдання. Що, давай поглядимо, що нам випаде. Готові? У нас тут є Готовий. незвичайне, я сподіваюся, що яно не випаде. Щиро, ось щиро кажучи. Я сподіваюся, що яно не випаде, бо це буде, ведаєш, типу... Фу. Добре, що яно не випало. Хата з садом. Тобто, Ну це вже кучно якось. Хата з садом. ну, типу, щось зробимо. Я думаю, можна ж яшчэ зрабіць підвал. Уа! Ого, не може бути. Немагчыма просто. Вось гэта да, слухай. Так Ні. несподівано. Увогуле. Слухай, ну, давай вось што. Перад тым, як мы скажам, што ў нас яшчэ ёсць, якую ты пляцоўку сябе абіраеш? Давай оту. Угу, добра. Вось, а яшчэ ў нас Вона што? красивіша. Давай мы вось пачнем будаваць адразу ж, і я распавяду гледачам, што ў нас яшчэ будзе адбывацца. Можам F1 ужо адціскаць, калі што. Сёння, калі што, у нас абмежаванняў па блоках няма. Можам будаваць што заўгодна, як заўгодна. Вось. І што ў нас сягоння, акрамя таго, што ў нас кола фортуны абрало нам будынак, скажем так, тэму, што мы будзем будаваць. Акрамя гэтага, у нас таксама ёсць сакрэтныя заданні, якія мы, ну, можам выканаць, а мы можам не выконваць. Дарэчы, вялікі дзякуй чалавеку, які напісаў гэтыя сакрэтныя заданні нам, бо, ну, калі б я гэта пісаў, я б ведаў і Серожкіны сакрэтныя заданні, і ён маі. Ну, типу, або там. Таму вялікі дзякуй Хрысце, абавязкова зайдзіце на яе канал, падпішыцеся, таксама на Twitch залетайце таксама. Вось яна там здымае відэа, стрыміць, напэўна. Падтрымайце, вось, вялікі дзякуй, там перадавайце прывітанне ад мяне. Так, ну шо, Хайкс, у тебе ёсць ідэя, што ты будзеш будаваць? Дарэчы, прабач, я тебе пераб'ю крыху. Дарэчы, вось гэтая ідэя Та я мовчав, не переживай. з сакрэтнымі заданнямі мне прыйшла ў галаву з украінскага YouTube-шоу кропка збору, ну гэта калі ў перакладзе, у арыгінале яна точка збору клічыцца. Вось калі хтосьці ведае, напішыце ў каментарах, будзе таксама цікава. Ужо 2 байты на каментары, уяві сабе. Но пакуль вы глядзіце на тое, як мы выбіраем блокі, я вам раю падпісацца на маю старонку ВКЛ, каб дазнацца аб выхадзе новых відэа раней за ўсіх, бо там я пішу анонсы відэа, таксама там я размаўляю на розныя тэмы, можна са мной пагутарыць. Но калі не хочаце падпісвацца на мяне, то там ёсць таксама іншыя беларускамоўныя аўтары. Таму падпісвайцеся, не пашкадуйце. Ну шо, я тебе вітаю, Хайкс. Пабудавалі мы, значыць, свае будынкі, свае хаты, дамы. Давай пачнем з цябе.
Каб ти ўвогуле разумеў, як працуюць заданні, вось, як трэба іх угадваць. Ну, Пойдзем да добре, цябе? добре. Давай, паглядзім, Іде. што там у цябе. Я ўжо бачу маяк. Я шчыра кажучы, яго бачыў, калі будаваў сваю хату. Я Свой знаю. будинок. Ну, яго цяжка не пабачыць. Але што Та-та. самае цікавае, ух ты, што самае цішэй, ты як размаўляю. Што самае цікавае, а як яно ў цябе? У цябе там дрэва я бачу, ці што? І яно ў цябе не палае? Якім Ну чынам? так, Цікава. ось так зробили. Я просто вмію грати. Цікаво, Майнкрафт. цікаво, слухай. Дык вось, що я казаў. Астатні будынак я нічога не бачу з гэтага. Вось. Слухай, вось гэта пабудаваць, гэта ў цябе заданне было? Оце? Так. Ні. Я там чую надта шмат. Вось гэта заданне ў цябе было, так? Ні. Цікава, цікава. Слухай, ну табе такая, ты прямо сказаў, што ты тэматычную будеш будаваць, ты яе прямо пабудаваў. Слухай, мне цікава, як у цябе трава вось не палае, нічога не палае. А трава вона не палає ніколи. А ў мяне пала. Ну, палає тільки ось ця трава. Ось ця. Ну, у мяне вось так перакідвалася. Ну, вона цікава, далеко добра. від лави. Добра. Слухай, мне прямо падабаецца. Я пакуль што вось тут Ось вакол. прикол. А. Вони усі у кут забились. Дык таму што вось гэтую кветку яны, напэўна, палохаюцца яе. Ну, прокинулись. За што ти б'єш? Не знаю. Ліса? Слухай, а мабуть гэта вось гэта у цябе заданне, не? Ці ти просто вось усё так пабудаваў? Що саме? Вось гэты будынак з лісамі. Ну, будинок так. Окей. Окей. Так, у тебя тут і гэты, і закладнікі у тебе тут, я так гляжу, ёсць. Ну так. Я не думаю, вядома, што тебе Хрысця дала такое заданне, але, слухай, пісюны, гэта заданне ці не? Там на тій стороні вони теж є. То бок, Але, ну, гэта заданне але ці ні. не? Ну, я так думаю, што наўрад ці. Бляха, слухай, прямо Бляха, цяжка. тут зомбі був, але він щось помирає. Сваніка таму што. Слухай, ну, я пакуль што нават не ведаю. Ой, што? Мне тут нейкі эфект такі накладваецца. Слухай, я пакуль што нават не разумею, які... Я штосьці чую. Я штосьці чую не вельмі добрае, слухай. Диви, яка кровать. Так подивись оцю кімнату. Ну, я бачу, Файно. так. Ти, я так розумію, робив підвал, так? Ну так, так. Що, тут є питання? Да я вось гляжу. Гэта типу казино ці што? Ні, це просто ключики. Бляха. О, чекай. Да, їх було більше, але вони усі дохнуть. Угу. Слухай, а вось ты сказаў, што тебе трэба было, ну, то бок, ты сказаў, што ты хочаш пабудаваць сакрэтнае
Месца. А сакрэтнае месца гэта... А, я ў цябе ўжо пытаў, ты казаў, што гэта не заданне у цябе. А як туды трапіць? Ну, осьо. Все. А! Вось гэта твоё заданне? Ні. Не? Бляха. Я шчыра кажучы, слухай, ты пабудаваў столькі усяго, што падобна на заданне, што я нават не ведаю, што не што у цябе насамрэч заданнем было сакрэтным. Слухай, ну мабыць, вось гэтыя дзве галавы, гэта твоё заданне? Не. Што ж Не можа быць задание. тваім заданнем? Бляха. О, так хоч не глючить. Слухай, ну давай, Але напэўна, Вівця тобі сподобалось? ну слухай, так, у табе пра матэматычнае, у табе пра матэматычнае. Толькі я не зразумеў, Мат- дзе тут сад? А так? Осьо. Бляха. Оце мій сад. Ага. Я зразумеў. Слухай, а вось у мяне яшчэ пытанне. А вось пабудаваць у тэматыкі свайго скіна, гэта не тваё заданне? Не. І яшчэ апошнія тады закладнікі. Гэта твои? Не. Бляха. Слухай, ну усё, у мяне няма. Расказвай твае заданні, якія ты выканаў. Добре. Дивись. Так. Да, я відчиню список, бо я забув, що там було. Так, перше завдання це збудувати статую лиса. Ну Лисички. то бок гэта тое, што я адгадаў. Так, так. Друге завдання це збудувати дім на лаві. Дерев'яний дім на лаві. Ну бляха, гэта адразу ж павінна было прыйсці ў галаву, я чамусьці... Так. Потім що там? В дім, точніше, Мгм. треба було додати грибів. Бляха, ну такія заданні яна прама напісала цяжкія. Цяжка зразумець, што гэта заданне. І саме останнє завдання це зробити акваріум в домі з аксолотним. Вось я хацеў сказаць, слухай, я хацеў сказаць, але я такі думаю, да не, яно ўпісваецца занадта. Яно занадта ўпісваецца. Слухай, ну добра, добра. Пойдзем, паляцелі зараз да майго дому, да маёй хаты. Значыць, вось сюды заходзім. Праходзім. Вось. Ой, ваш... Что ты? Зачиняй. Да и усё, там таймингов слишком... Это, на 8 Давай, хвилин давай. запись иди. Давай. Ну. Шукай Так. штосьці, гляди, что тут есть. Ну, красиво, красиво. Угу. Що есть нейкія пытанні? Ти вирішив ось так? Квітковий лабіринт. Це твоє завдання? Не. Квіти це теж не завдання, так? Не, так само не. Японський стиль такий, прикольно. Ну, не, я б не сказав, що тут японський, просто я тут вишні посадив і усё. Ось тут, Навіть не бачиш? назвав ніяк. Ось тут, гэта стайня. А як ти такий шрифт зробив? Гэты, бляха, там мешочак, я не памятаю, як ён Зрозумів. называецца.
Так, ну дерево, не знаю, не знаю. Для труса? Так. А где трус? А, 8. Вось. Вось гэта трус. Ну, то бок, ён Зрозумів. жывёла менавіта. Так, Там ладно. просто по-украінська по-іншаму. А це що Так. таке? Футбольне поле? Не, вось глядзі, адкуль яно ідзе. Бачиш? Са стайні. А, воно просто виглядає як футбольне поле. Ну, я розумію. Ну, я не думаю, що стайня це твоє завдання. Угу. Тут ось. Посадити кавуни це твоє завдання? Не. Добре. Ти що робиш? Ой, я не знав. Добре. Рибки. Ага. Ну, красиво, красиво. Архітектурно. Угу. Що, є питання Камін. по хаті? Мабуть, які з'явилися. Поки треба подумати. Тебе тут є другий поверх. Так. І це все? Так. Реально? Так. Тяжко, тяжко. Слухай, ну у мяне, напэўна, бачыш, нічога не выдзяляецца. Я зрабіў так, каб нічога не выдзялялася. Акваріум це твоє завдання? Не. М. Цікаво. А, ти навіть пісок туди додав. А Так. чому ця кімната пуста? Ну, я нічога не придумаў сюди. А, я тут нават гэты пакінуў. Тебе Ну все що? так максимально скудно, знаєш. Ну що, давай. Кажи ўжо. Штосьці. Так, ну на Есть ще? вулиці по-любому в тебе тут є якесь завдання. Бо- Трус це твоє завдання, зайчик? Трус? Што менавіта? Труса заспаўніць? Заєць. Не. Ну, будиночок. Будынак для труса, ну так, гэта было адно з моих заданняў пабудаваць хліф, хліф, бляха, на украінскай читаю, пабудаваць прыгожы хлеў для труса. Ага. Добре. Що це за квіти такі? А, глечики. Тримай. Ты ўжо по таймінгу, Вышня. калі што, прям, ну, даўжэй штосьці намагаешься знайсці. Ну давай, Ну, яшчэ вось стривай. яшчэ вось штосьці. Бамбук. Дім з бамбука. Це твоє завдання? Ну, Не. Давай яшчэ апошнюю. ти більше запитань задав. Ну, типу, ти по часу тут прям довго шукаєш. Тим більше тебе усього одну треба Дім з знайти. піска. Ну, у мене не увесь дом в піску. Типу, Але в тебе вся стіна з піска. ну і. Це твоє завдання. Стіна з піска чи дім з піска. Курва. Ну так, у мяне было задание, зараз скажу. Нязручна дадаць блокі пяска.
Ага. Ну, типу, ти уже по балах перемог. По ось додаткових балах. Ну добре, які ще завдання в тебе були? Ну, потім, значить, покажу. Давай з чого ми почнемо. Так. Самое, ось погляді у повітря. Бачиш штості? Дим, камін. Нічого тобі. Ну, літають воно блоки. Ну так, у мене було задання побудувати частку будинка на повітрі. Повітрі. Повітря. Ага. Ось. І другое, опошнє, ти амаль не спалив. Гляди. Ой, бляха. Ну, потім А поставлю. TNT. Бачиш, так? Гэта было, ну давай зламаем. Гэта было апошняе заданне пабудаваць хату на выбухоўцы. Там усё выбухоўцы, уся хата. Яна стаіць на выбухоўцы. Толькі Я зрозумів. не актывуй, калі ласка, пакуль што рана. Ты на мяне нападаеш? Бач? А у мяне ж, дарэчы, адзін толькі ўваход. Ага. У мяне ж, дарэчы, толькі Це адзін добра. уваход. Ну я тебе магу кантраляваць. Це добре. Куди ти там пайшоў? О! Сюди. Вось ти які! Ай! Опа. Ага. Ось так. Бляха, глючить біля цієї сакури. Що, прям так усё древно? Ну, щось трохи є таке. Да. Ой, як я промахнувся. А як я промахнув? А! Ну, тут уж пробач. Що ти будеш мене зустракати ці ховатися? М? Що Я ти? тебе бачу. Тебе навіть тут плота нема. Тому я... Ой, бляха, я забувся про лаву. Ледь не... Ух ты! Угу. Ай-яй-яй-яй-яй, вось-во. Вось-вось. Ты... Ага. А! Слухай, ну... Ужо 2-1, але я думаю, будзе цікава ўсё роўна паглядзець, хто лепшы снайпер. Ну што, распачынаем апошні раунд. Раунд... снайперской стрельбы? Не ведаю. Где ты там? Я вось тебя не бачу, дарэчы. Я думаю, мы можем... Ми будемо з бас воювати, так? Я думаю, можно подойти, бо я тебе навод... Ух ты! Что? Що? Ось гэта было... У тебе той же поле з руку стоїть, ці ні? Як ти так мене Ну заважив? так, але ми сильно далеко друг від друга. Я за допомогою клавіші S приближав. А я що, влучив? Ні, там було... Значно близко было там. Бляха, да я ж не могу тебе оттуда
прострелить. Ой, я крыху тут себе. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Не-не-не. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ого. Ты бачиш, скольки у мяне сэрцаў просто. Божухна. У мяне 1,5 сэрца засталося. Що ж, гэта была вось такая серыя по Майнкрафту. І трэба прыгожа завершыць гэтую серыю. Калі вам спадабалася, націскайце падабайкі, вядома, пішыце каментары і подписывайтеся на канал, калі гэтага не зрабілі. А для тых, хто гэтага не зрабіў, вось што з вашай хатай будзе. Я вже записую. Я зрозумів.